Постаць белабародага дзеда, які прыносіць падарункі, існуе ў розных краінах. Выглядаюць яны па-рознаму, але аб'ядноўвае іх адно. Усе яны увасабляюць такую прыродную з'яву, як мароз, і з'яўляюцца людзям на калядныя святы. У беларускай міфалогіі з даўніх часоў захаваўся архаічны персанаж Зюзя. Ён быў увасабленнем зімовай сцюжы, а таксама каляндарнага перыяду ад калядаў да веснавога раўнадзення. Паводле фальклорных звестак, Зюзю уяўлялі сівым тоўстым дзедам, нізкага росту, з доўгай барадой. Хадзіў ён басанож і без шапкі, у белым футры і з жалезнай булавой у руках. Большую частку зімы Зюзя праводзіў у лесе, але часам наведваў і вёскі, каб папярэдзіць жыхароў пра наступленне сцюжы. Калі яму нешта не падабалася, ён грукаў па пні, і тады зямля пакрывалася лёдам ды снегам. Каб улагодзіць Зюзю, і ён не насылаў жорсткіх маразоў і не лютаваў, яму на каляды пакідалі частку абрадавай ежы – куццю. Гаспадар кідаў за акно першую лыжку кашы і казаў: «Мароз, хадзі куццю есці». Лічылася, што Зюзя заўсёды яе з'ядае, нават калі каша застаецца цэлая.